Плашчаніца. Маўклівая сведка ўваскрашэння. Катэхеза айца Анджэя Юхневіча. Похвален Ісус Христос, навеки вечныя. Амен. Хочам з вами прыглядзецца, задаць першае пытанне наогул, што такое турынская плашчаніца. Гэта пасля смяротнае палатно, якім было ахінута атулена цела пана Езуса у грабніцы, і которая сталася асаблівай рэліквіяй хрысціянства. Варта запытаць пра сапраўднасць гэтага палатна. Гэта арыгінальнае палатно ці зручная падробка. Ёсць шмат рэчаіснасцей навуковых, таксама досведаў, которые кажуць пра тое, што гэта ёсць сапраўднае палатно. Перш за ўсё, для мяне асабліва для мяне прамаўляе тое, што ўсе адмыслоўцы, шматлікія, можа трэба так сказаць, можа не все, бо гэта за моцнае слова, шматлікія навукоўцы, которые пахіляюцца над самым палатном і сваім метадам даследуюць гэтае палатно, матэрыял, якім было ахінута цела пана Езуса, шмат з іх становяцца хрысціянамі. Калі нават былі, не ведаю, яўрэямі або вогуле атэістамі, пачынаюць верыць в Езуса Хрыста. Гэта адна з найбольш для мяне прамаўляючых праўдаў за тым, што гэта ёсць арыгінальнае палатно. Тым не менш, вяртаючыся да фактаў. Першая справа, которая для кожнага хрысціяніна ёсць важна, то есть Святое Пісанне. І в Евангелях, 4 Евангелях, мы маем сказана пра тое, што было палатно, якое прынёс Юзаф з Арыматэі, і которым было ахінута цела пана Езуса. Паслухаем хаця бы фрагмент Святого Марка, Евангелие паводле Святого Марка, 15 раздзел, верс 42-47. Калі звечарэла, і паколькі была пятніца, гэта значыць перад дзень шабату, прыйшоў Юзаф з Арыматэі, дастойны дарадчык, які і сам чакаў валадарства Божага, і адважыўся ўвайсці да Пілата, каб прасіць цела Езуса. Пілат здзівіўся, што ён ужо памёр, і, паклікаўшы сотніка, спытаўся яго, ці даўно сканаў. Даведаўшыся ад сотніка, аддаў цела Юзефу. Ён, купіўшы палатно і зняўшы цела, захінуў палатно і паклаў у магіле, якая была высечана в скале, і прываліў камень да яе ўваходу. А Марыя Магдалена і Марыя Юзефа глядзелі, дзе яго паклалі. Святы Марк кажа выразна, што было палатно. І таксама іншыя евангелісты. Затым ужо можам сцвярджаць факт, што нейкае палатно было. Далей, плашчаніца мае размеры даўжынёй 4 метры 36 сантиметраў і метр шырыня метр 10 сантиметраў. Палатно, которое выткана спецыяльным чынам, яно выканана метадам елачкі, на ём ёсць узор, зараз паглядзім. І менавіта такі узор такім чынам было плецена тканае палатно льняное, которое ўжо было вядома ткана яшчэ в старажытным Кітаі, то есть на далёкім усходзе, дзе яно было каштоўным. І таксама гэтае палатно, которое набыў Юзаф з Арыматэі, ён набыў для сябе на пахаванне. Гроб, дзе складзена Езуса, паклалі цела Езуса, таксама было асабістым магілай, можна так сказаць. І гэтае палатно ён набыў за вялікія грошы, так як быў, як сказана, дастойным чалавекам, значыць багатым.
Палатно было зроблена на Блізкім Усходзе, Іран, Ірак і набыта ім для сябе. Ахвяраваў для Езуса, якім ахінае цела Езуса. Далей, выява на самым палатне, што прамаўляе з арыгінальнасцю, знаходзіцца толькі на вонкавай старане валокнаў. Калі мікраскопам правяраць, то яно не пранікае в глыбіню самога валакна. То есть прыпаленым з'яўляецца толькі паверхня, можна сказаць, нанаміліметры самога валакна. То есть падзелаць гэта немагчыма. Адмыслоўцы кажуць, што гэта атрымалася ў выніку ўздзеяння промняў Х-рэнтгена мяккіх. І менавіта ўплыў гэтых промняў дліўся 0,01 секунды. Калі было даўжэй на нейкія сотыя секунды, то было б ўсё цёмнае знутры. Калі б карацей на нейкія сотыя секунды, то нічога б не было бачна. Менавіта 0,0001 секунды. То есть 0,01 секунды ўздзеяння такога промняў такіх. Трэцяя справа – гэта ёсць кветкавы пылок. Вельмі цікавая справа, я нават не задумаўся пра гэта, а само палатно праз стагоддзі збірала і пыл, і кветкавы пылок. І такім чынам ёсць на гэтым палатне, на плашчаніцы, ёсць пыльца кветак. Кветкавы пылок з Італіі, з Францыі, з Азіі, але таксама маем з Єрусалема. Вельмі цікавая справа, што там ёсць кветкі, я іх не буду называць на лацінскай мове, которые можна сустрэць, арэал, которых можна сустрэць толькі 20 кілометраў в радыусе 20 кілометраў Єрусалема. Яны жывуць, развіваюцца в розных частках Святой Зямлі, але менавіта толькі в Єрусалеме 20 кілометраў яны сустракаюцца ўсе разам. І гэта прамаўляе за тое, што менавіта адтуль было вынесена гэтае палатно. І яшчэ адна рэчаіснасць, вельмі цікавая, бо быў створаны першы фотаздымак турынскай плашчаніцы в 1898 годзе. Адвакат, любитель, можна сказаць, тады гэта было новшество, яшчэ тады не распаўсюджана, зрабіў, яму дазволілі пры выставе падчас агульна даступнай пілігрымаў і так далей, было таксама яму дадзена магчымасць зрабіць фотаздымак. Секондопія, так яго звалі. І тады, в 1898 годзе, выявілася, што сапраўды тое, што мы бачым на турынскай плашчаніцы, гэта негатыў. А калі зробіш фотаздымак, можна пабачыць пазітыў. То есть, як гэта ўявіць? Напрыклад, вот это наша турынская плашчаніца, і мы прыкрываем цела. І калі адлюстроўваем, то тады бачым, што это ёсць як бы другой стараной. То есть гэта неправільнае бачанне. А калі мы бачым іконы, то мы заўсёды некім чынам вот именно это пазітыў бачым. То есть тэхніка выканання в сярэднявеччы гэта немагчыма было падрабіць, можна сказаць, падробку зрабіць. Немагчыма тады гэта было так прадумаць. Далей, яшчэ вельмі шалёна цікавая справа. Калі паявілася ўжо камп'ютарная тэхніка 3D, і адмыслоўцы заўважылі, што менавіта гэты сама выява, яна мае вымярэнне 3D. То есть гэта не ёсць плоская, як звычайна рысуем малюнкі, карціны, іконы пішам. Гэта ёсць тройвымярэнне. Гэта што азначае? Там, дзе было цела, бліжэй да матэрыі, яно больш выразна. Там, дзе было далей, яно трохі як бы знікае. Таму як бы хрыстовае цела мела ж
некую ёмістасць, аб'ём свой, і таму паклаўшы на цела пана Езуса палатно, яно мае форму цела, і тады адбіваецца менавіта гэта форма цела. Што гэта дае? Адмыслоўцы заўважылі, што на вачах пана Езуса знаходзяцца манеты. І гэтыя манеты, іх быў такі звычай хавання у габрэяў, некаторых нашых рэгіёнах да сённяшняга дня так робяць, менавіта клалі манеты. Якія манеты? Было две. Першая – гэта лептон літуус, які быў чаканены з 29 до 32 года Понціем Пілатам. Другая монета, на другім воку была монета на ўшанаванне Юлії, маці Тиберія. Ее чеканили только в 29 годзе. І гэта таксама Понцій Пілат чеканіў. Таму гэтыя две монеты ўжо кажуць нам пра тое, што немагчыма падрабіць в среднявеччы, напрыклад, такія дробязі, которые можна толькі пры дапамозе камп'ютарнай графікі выявіць і зразумець. І далей таксама на палатне знойдзена як мінімум 3 віды крыві аднаго ж і таго чалавека. Паміж іншымі, венозная і паслясмяротная. То есть таксама вымешваць і кроў і памазваць рознымі відамі крыві, но немагчыма так падрабіць копію альбо, не ведаю, прыдумаць нейкі шэдэўр. Бо гэта было бы немагчыма для чалавека, который жыў у среднявеччы. Такія некаторыя факты, которые кажуць нам падробна пра тое, што гэта ёсць арыгінал. І калі чалавек вглядаецца в постаць, якая знаходзіцца на Турынскай плашчаніцы, сапраўды патрасае. Яна загадвае прызадумацца над гэтым, што зрабіў пан Езус для мяне. Дзякуй вялікі, пахвалёны Ісус Христос, на векі вечныя. Амен. Плашчаніца. Маўклівая сведка ўваскрашэння. Катэхеза айца Анджэя Юхневіча.